Калі Тасяна разышлася з мужам, у яе вось была проста ідзея фікс завесці дзіцё. Ну, ясна. Такія стэрэатыпы, то бок, былі. І, я веру, што такое магло быць. У адрозненне ад цябе яна не выжыла. Так бывае, нічого такога асаблівага. І ён яе некалькі разоў стукнуў па твару, каб яна супакоілася. І закончваецца тым, што і жыццё чалавечае нічога не вартае. І вось, знаце, вам было нешчаснае дзіця, стаў маньяк. Раскажы-ка мне, спадарня Іра, што адбывалася ў Гродні ў 90-е гады? Я думаю, што доўга расказваць прыйдзецца, бо 90-е, такі час, калі адбывалася шмат што. Гэта ж все на свеце было, это і талоны былі, і рынкі, і там левыя падпольныя нейкі гандаль, і дэфіцыт. Шмат всяго было. Горад зусім іншы быў. Слухай, была там лесвіца кахання, быў скверик, былі яшчэ танцы і дыскатэкі. Шмат всяго было. Як абстаялі справы з інтэрнатамі? Таму што вось я калі ўзгадваю сваё дзяцінства, гэта былі яшчэ не 90-е, але я памятаю, што мы жылі ў інтэрнаце пэўны час. Інтэрнаты, гэта ўвогуле была такая нармальная рэч. І атрымаць інтэрнат у горадзе было круто. Бо вось, напрыклад, мы, калі маладымі спецыялістамі прыехалі, нам інтэрната не хапіла. І мы здымалі кватэру, і на гэта ішло вельмі шмат грошай. То бок, прыкладна, ўся моя зарплата, калі я пачала працаваць. Слухай, я памятаю, што была некая у цябе такая гісторыя пра тое, што вы былі прапісаны ў туалеце. Так. Бо як бы гаспадары нам кватэру здалі, але прапісваць не хацелі. Там была прапісана іх сям'я. А тата там уже як малады спецыяліст дамовіўся, папрасіў, каб нас прапісалі ўжо праз пэўны час у інтэрнаце. І так, проста там пакоя ўжо вольнага не было, то мы былі прапісаныя так у агульным умывальніку. Добра. Гераіня, пра якую я буду зараз распавядаць, ёй, напэўна, з аднаго боку пашанцавала больш, чым табе, бо у яе быў усё ж такі інтэрнат, яна працавала на абуткавай фабрыцы і яна жыла ў інтэрнаце. Але не пашанцавала, таму што ў адрозненне ад цябе яна не выжыла. Так. Гісторыя пачынаецца з таго, што ў інтэрнаце вельмі доўгі час плакала дзіцё Тасяны Лосевай. То бок суседзі спачатку на гэта закрывалі вочы, што не можа супакоіцца гэтак далей. Мабыць, да раніцы ён неяк заціхне, але і раніцай дзіцё працягвала плакаць, і каля палудні плакала. То бок і пасля суседзі зразумелі, што штосьці тут неладнае. То бок, ўжо 12 гадзін як прайшло, і яны прынялі рашэнне взламаць гэтую дзверь і знайшлі Тасяну мёртвай. А калі больш дакладна, яна была голая, і яна была павешана ў ванне на шнур ад праса. Такая жуткая гісторыя. Да, такая незвычайная смерць. То бок, спачатку была версія, што дзяўчына з улікам таго, што яна расцела дзіцёнка самастойна, напэўна, проста не вытрымала і вырашыла свесці рахункі з жыццём, але пазней следчыя зразумелі, што яна гэтага зрабіць не магла, бо акрамя праса у яе былі адбіткі пальцаў, што нехта яе ўсё ж такі душыў. Больш за тое, высветлілася, што з улікам таго, што дзверы прыйшлося ўзламаваць, яны пачалі шукаць, як мог збегчы ці пранікнуць у пакой там... Нехта яшчэ злодзей, злачынец. Нейкі злачынец, убачылі, што на падваконе ёсць следы абутку. То бок чалавек забіраўся і выходзіў праз вакно. Сярод падазроных было ажно 4 чалавекі. Першы падазроны гэта быў муж Тасяны. Канешне, ўзнікае пытанне, чаму ж яна адна з дзіцёнкам жыла, але гісторыя была такая, што на той момант, калі я не памыляюся, яна ўжо была разведзеная, ці акурат яны не жылі разам. Там была такая вельмі дзіўная гісторыя, што нягледзячы на тое, што яны там былі разам, яны сям'я і гэтак далей, неяк у іх не атрымлівалася завесці дзіцёнка. І свекроўка пачала на яе гнаць, што ты такая сякая благая, нарадзіць не можаш, ты там некая хворая. Ясна. Такія стэрэатыпы, то бок, былі. І, я веру, што такое магло быць, што ў сям'і маглі вінаваціць жанчыну ў тым, што няма дзіцяці, і, канешне, яна мучылася праз гэта. У Тані з'явіліся
шматлікія комплексы на гэты кон. З мужам яны разышліся, і хтосьці з сяброў ёй параіў усё ж такі схадзіць да лекара, і вызначылася, што праблема была не ў Тацяны. Ты, напэўна, ўжо магла сама гэта зразумець, бо ў яе было дзіця. Калі ўжо з'явілася дзіця нейкім чынам, то... Табак спачатку падазронкі палі на мужа, але высветлілася, што ў яго ўсё ж такі было алібі, і ён здзейнічаць гэтае злачынства не мог. Наступны падазроны быў у нас тата яе дзіцёнка. Да, гэта два разных чалавекі, муж і тат. Ну, так бывае, ну, нічого такога асаблівага. Да, так здараецца. Там гісторыя была такая, што калі Тасяна разышлася з мужам, у яе вось была проста ідзея фікс завесці дзіцё. Яна шукала каго-небудзь, хто не будзе піць, біць, хто будзе весці здаровы лад жыцця, хто прыгожа выглядае. І, напэўна, яна там пазнаёмілася з нейкім хлопцам, які на гэтую ролю падыходзіў. У нейкі момант яна зацяжарыла, але абломчык хлопец не захацеў жаніцца. Так, таксама бывае. Ну і ўвогуле, мне здаецца, неяк ужо такія познія савецкія гады ідэя кшталту нарадзіць для сябе, яна, ну, неяк стала больш-менш папулярнай, таму, ну, нічого такого страшнага. Слухай, а ў савецкія гады ці шмат было дзяўчын, якія самастойна расцілі дзіцёнка? Ну, то бок, і так, яны, канешне, растуць яго самастойна, але, ну, каб у дзяўчыны не было мужа, напрыклад, але было дзіцё, наколькі гэта была нармальная сітуацыя? Ну, гэта была сітуацыя звычайная. Не тое, каб яна была моцна ухваленая. Маглі, конечно, за спиной там абы што казаць, але, ну, нічога такога супер страшнага ў гэтым ужо не бачылі. І, ну, на жаль, вельмі шмат сям'яў распадаліся. На жаль, вельмі часта казалі, што поўная сям'я гэта калі бабуля і мама гадуюць дзяцей. Ну, вось. Слухай, я зараз задумалася, што ў папярэднім выпуску таксама гісторыя пачыналася з жанчыны, якая адна расціла дзіцёнка. Ну, так бывае. Так праўда было. І я просто думаю, што вельмі часта жаніліся людзі, калі, ну, як это называлася, не ведаю, ці кажуць так маладыя людзі, па залёту. То калі па залёту была цяжарнасць, то часцей за ўсё бацькі там альбо грамадства, альбо на рабоце правком які-небудзь ціснуў, каб людзі пажаніліся, каб у дзіцяці было законныя бацькі. Там мама запісаная, бацька запісаны. І як бы на гэтым лічылася, што ок. А далей уже як там у каго што складвалася, ну, вельмі па-рознаму. Часцей за ўсё такая сям'я развальвалася, альбо людзі мучыліся побач адно з адным. Ну і часцей за ўсё вот маці гэта і цягнулі дзяцей адныя. Канешне, і зноў жа, я зараз беру два розных кейса і шукаю супадзенні, хаця яны паміж сабой не звязаныя. Але я пачынаю задумвацца, што калі жанчыны, калі вось на іх грамадства цісне, што ў цябе мусіць быць мужык, у дзіцёнка мусіць быць тата, і яны праз гэтую ідэю на самай справе пачынаюць ужо, ну, абіраць сабе ў партнёра хоць кагосьці. Бо калі нават зараз існуе гэты вось стэрэатып пра разведзёнку з прыцэпам, то я баюся ўявіць, што было ў 90-е вось гэтым. Ты маеш рацыю, а з іншага боку, ну, слухай, ну, цяжка, бо калі вось бацька кідаў сям'ю, часцей за ўсё не плаціў аліменты. А гадаваць дзіця, ну, гэта ж там бальнічныя могуць быць, там нешта хочацца, і шмоткі нейкія, і адпачынак, і адно і другое. Таму, ну, напэўна, можа, і матэрыяльна было цяжка, і хацелася нейкай дапамогі ад мужчыны, калі ўжо там не роднага бацькі, то хоць якога-небудзь. Цалкам магло быць і такое. Ну, як бы і, ну, не ведаю, проста жыцця хацелася такога, як у людзей. І не так проста, і матэрыяльна, і не так проста трымаць ціск грамадства. Следчыя пра другога падазронага так і думалі, што, мабыць, яна ўсё ж такі да яго звярнулася праз тое, што, ну, слухай, плаці аліменты, гэта твоё дзіцё, і ён там не вытрымаў, забіў. Але нейкім чынам гэты татка, калі яго там хацелі апрасіць, знік. Прытым, ну, знік ён вельмі так нечакана, нават ягоная сястра не ведала нібы, дзе ён знаходзіўся. Але праз некалькі дзён высветлілася, што ён проста трапіў у шпіталь, пра гэта ніхто не ведаў, і вось усё ж такі ад яго таксама адчапіліся, бо з улікам ягоных траўм ён, здаецца, там галавой стукнуўся ці штосьці такое, карацей, да, гэта было вельмі жалезнае такое алібі, што ён гэтага не здзейсняў. Быў яшчэ адзін падазроны, бо у Тацяны на той момант з'явіўся новы ухажор. І падчас допыту ён паводзіў сябе вельмі нервозна, ён хваляваўся, блытаўся, але, ну, з часам стала зразумела, што ён тут таксама не прычым, і тое, што ён хваляваўся, ну, увогуле ні на што не паказвала. І ў нейкі момант сяброўка гэтай самай Тацяны узгадала, што за некалькі гадзін да яе смерці яна пазнаёмілася яшчэ з адным хлопцам на дыскатэке. Таксама веру. Дзяўчына маладая, танцы
цалкам сабе распаўсюджаная забава такая была. Цікава, куды яна хадзіла, бо было некалькі дыскатэк у Гродні. Калі верыць Леониду Канеўскаму, так, это другі выпуск гарадзенскія следствия вели, ён казаў пра тэкстилі. Ён казаў, што там самая папулярная дыскатэка, што нібы яны там пазнаёміліся. Цалкам можа быць, так. Былі афішы, я нават яшчэ помню. Але ўжо калі мы прыехалі ў Гродна, то там былі для тех, каму за дыскатэкі. Але напэўна, што калі раней, то яшчэ маглі быць і такія для маладых, для тых, каму да. Сяброўка ведала, што хлопца завут Міша, і на пачатку яна сваю сяброўку адгаворвала, там, типа, што на халеру ён табе, ён нейкі зусім малы, там выглядаў ён на гадоў 18, а Тацяне ўжо было там 25-26, але, ну, Тацяне ён падабаўся. Усё бы нічога, там, як гэтага Мішу шукаць не зразумела, але выпадкова адбылася такая сітуацыя, што гэтая сяброўка, Вольга яе звалі, аднойчы выпадкова ўбачыла гэтага Мішу ізноў для рамонту обуві. І яна вельмі класна спрасавала, то бок яна ў яго нічога не пытала. Яна для сябе вырашыла, што, ну, мабыць, калі ён спытае пра Таню, тады што-небудзь распавяду, а так сама яна не падымала гэтую тэму. І яна ўбачыла, што хлопец здаў абутак на рамонт, і яна адразу пайшла ў міліцыю распавесці, што вось я яго там бачыла, ён здаваў абутак. І ўжо на наступны дзень, акурат у гэтым рамонце обуві яго затрымалі. Затрыманым аказаўся Михаил Маскалёў, яму было 20 год. Таксама ён быў раней умоўна судзімы, прыгавораны на 3 гады умоўна за хуліганства. Калі яго запрасілі на допыт, ну як запрасілі, прывялі. Спачатку ён адмаўляўся. Ён казаў, што ніякай Тацяны ён не ведае, там гэта быў не я, яшчэ штосьці. Але, напэўна, на яго неяк націснулі, і ён пачаў казаць, ну так, з некай такой дзяўчынай я пазнаёміўся на дыскатэке, я яе правёў дадому, да інтэрнату дакладней, але далей яна мяне не пусціла. Пасля ён сказаў, што ён чакаў яе ля вакна, і калі яна туды зазірнула, ён залез да яе праз вакно. Далей ён казаў, што ён ёй жорстка авладзеў, але яна крычала, яна злавалася на яго, казала, што зараз мой жаніх прыйдзе, а ты тут, ну, типа, валі. І ён яе некалькі разоў стукнуў па твару, каб яна супакоілася. Ось такі міленькі хлопчык. Але ў нейкі момант ён нібы зразумеў, што ён перагнуў палку і выйшаў папаліць. Калі ён выходзіў, ён убачыў некага мужика, такога крэпкага, з татуіроўкамі, напэўна, зэк. Ён якраз накіроўваўся ў бок пакоі Тацяны. Сам Міша стаяў на вуліцы, паліў. Праз хвілін 20 звернуўся, убачыў Тацяну ўжо мёртвай, спужаўся і збег. Канешне ж, следчыя ў гэтую версію не паверылі, але з іншага боку у іх не было ніякіх доказаў. А то бок праслед на падваконні. Ну, ён жа сказаў, што ён праз вакно залез да яе, бо яна яго праз дзверы не пусціла. І праз некалькі дзён яны зразумелі, што яго варта адпускаць. Следчы ў інтэрв'ю казаў, што вось гэты Маскалёў, ён хвілін 5 ці 7 плакаў. І ён дзякаваў гэтага следчага, што вось, дзякуй, вы мне ратавалі жыццё, сколькі мне прыйшлося перажыць за гэтай дзяўчыны, там, типа, вы там ратавалі невіннага чалавека, ну, вось такі вось шыры хлопчык. Ага, толькі спачатку это па мордзе супакоіць, і жорстка згвалціць. Шчыры чалавек невінны. Калі яго адпусцілі, ужо літаральна праз 10 дзён адбыўся наступны напад. Дзяўчынка, яе звалі Наталья, гуляла са сваім хлопцам. У нейкі момант яны разышліся ў горадзе, і яна ўжо там ішла па вуліцах самастойна, і на яе досыць хутка хтосьці накінуўся ззаду. Яна не разгубілася, яна пачала крычаць, яна старалася драпаць твар. Яна адбівалася як магла, а нападнік стараўся яе прыдушыць. Але ў нейкі момант ён закалупаўся з ёй змагацца, ён дастаў ножык і разрэзаў ёй белізну. Дарэчы, забыла сказаць, што у папярэдняй ахвяры таксама белізна была разрэзаная ножом. Ну, тады ўжо мы як бы бачым ланцужок нейкі, да, то бок ужо... Да. Падобны почерк. То бок тое, што душыць, тое, што рэжа белізну. Дзяўчыне вельмі пашанцавала, таму што ішоў нейкі мінак, ён заўважыў, што штосьці ў кустах такое дзіўнае адбываецца. Нападнік спужаўся і збег. Вось, мінак, канешне ж, пастараўся яго дагнаць, і ў нейкі момант ён нават кагосьці злавіў, выклікаў міліцыю, але ў міліцыі чалавек, якога звалілі, ён проста адмазваўся да апошняга, казаў, што я тут не пры чым, я музыка, я з працы ішоў. І калі правялі дзяўчыну апазнаць, яна сказала, што гэта не
ён. Але на самай справе пашанцавала, што дзяўчына выжыла, бо яна таксама змагла апісаць, як выглядаў гэты нападнік, і яна дадала вельмі важную дэталь, што ў яго была пафарбаваная грыўка. То бок я не ведаю, наколькі ў тыя часы было модна меліраванне. Ну, меліраванне, да, было ўжо такое слово, так, і фарбаваныя грыўкі таксама такое востра-моднае. А ты рабіла? У мяне была хімія у тыя гады, так што вообще... Ты была такая Алла Пугачова на максімалках? Не па дробязях, да-да-да. Наступны эпізод, які здараецца, знікае школьніца. Дзяўчынкі было 15-16 год, звалі яе Іра. Калі яна знікла, бацькі спачатку падумалі, што дзяўчынка загуляла, бо яна з сябрамі там магла і папаліць, выпіць, ну, то бок хто ведае, і яны думалі, што яна там праз дзень, мабыць, вернецца які, і вось там атрымае рымня. Але дзяўчыну знайшлі на наступны дзень на даху аднаго з жылых дамоў. Яна была не толькі згвалтаваная, яна была яшчэ зарэзана, і яна была без адзення увогуле. То бок яе знайшлі голай. Спачатку следчыя падумалі на яеных сяброў, з якімі яна гуляла. Яны ва ўсіх іх правілі вобшукі, ўсіх пыталі. І ў выніку высветлілася, што калі гэтая кампашка сяброў гулялі разам недзе па цэнтру, да іх прыбіўся некі чужак, якога звалі Міша, у яго была вось фарбаваная грыўка, і ён гэтую дзяўчыну запрашаў на неверагодную экскурсію па дахах. Прытым, дзяўчыне, конечно ж, спадабалася, што нейкі дарослы хлопчык на яе звярнуў увагу, але яна спачатку сумнявалася, і тым не меней хлопец яе падбіў тым, што трэба ў маці спытаць, да, ці можна? Да, на слабо, конечно. Да. На слабо вядуцца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, ніколі не ведзіцеся на слабо. У выніку гэты Міхась выклікаў таксоўку, яны разам з'ехалі, ці больш яе сябры не бачылі. І ў таксоўку з незнаёмымі таксама не сядайце, каля ласка. Калі міліцыя зразумела, што ўсё ж такі іх падазроны ізноў вярнуўся, першае, што яны зрабілі, гэта запрасілі ў ЖЭСа спіс жыльцоў гэтага дома, дзе была забітая дзяўчына. І нечакана апынулася, што Міхаіл Маскалёў жыве ў гэтым доме. То бок я не ведаю, колькі павінна быць у чалавека мазгоў, каб забіваць кагосьці ў сваім жа доме. Вось дзякуй, што не ў сваёй кватэры. Слухай, а чаму ты думаеш, што забойцы павінны быць вельмі інтэлектуальнымі людзьмі? Мяркуючы па ўсіх гэтых сапраўдных гісторыях забойстваў, яны, далёка не інтэлектуалы. Напэўна, я так думаю, таму што мне гэта внушылі медыа. Паглядзелі бы серыял. То бок кожны забойца гэта нейкі геній. За ім абавязкова вінен ганяцца такі ж самы геній, там накшталт Шэрлака, там ці яшчэ каго-небудзь. І то бок вельмі часта медыа малююць злачынцаў нейкімі геніямі, у якіх ёсць некая місія. Не верце, калі ласка, тым, хто так расказвае. Гэта ўсё вельмі цікава пісаць у кніжках і ў дэтэктывах, але ў жыцці гэта не так. Не, чакай, мы ж папярэдні выпуск таксама разважалі з табой, які разумны хлопчык быў, як ён адурыў міліцыю, як ён там на хаду выдумляў, як схавацца і гэтак далей. Слухай, мне часам проста здаецца, што ім шанцуе, альбо, можа, тыя, хто шукаюць злачынцаў, думаюць пра іх лепш, чым яны ёсць насамрэч. Там вельмі часта проста вось гвалт, просто некая грубая сіла і, шанцаванне, напэўна. У выніку міліцыя атрымала ордэр на вобшук у гэтай самай кватэры. Калі яны прыйшлі, адкрыла дзверы маці. Яна адразу была у недобрым стане. Яна на іх крычала, яна іх не хацела пускаць. Яна казала, што нікога тут няма, вы не туды прыйшлі. То бок яна, паводзіла сабе, мне хочацца сказаць, неадэкватна, але з іншага боку, мне здаецца, што любая маці будзе захішаць свайго дзіцёнка. Напэўна. Я, конечно, зараз не вельмі сабе ўяўляю, як супраціўляюцца міліцыя, міліцыя нічога не робіць. Апошнімі гадамі мы бачылі іншыя прыклады, але, 90-е гады, мабыць, так можна было. І на пачатку обшуку здавалася, што яны нічога не знойдуць. Не тое, што маці замінала, а проста яны, шмат чаго ўжо аглядзелі, ніякіх улік, нічога. У нейкі момант адзін з міліцыянтаў звярнуў увагу на крэсла ложак. То бок, я не ведаю, наколькі гэта было распаўсюджана на Вельмі распаўсюджаныя, бо кватэры былі малыя. Добра. І у нас было 2 такіх крэсла. Я проста падумала, чаму адразу на гэта не звярнулі ўвагу, калі гэта распаўсюджана. Бо мне здаецца, гэта ідэальнае месца, каб хаваць штосьці. А чаму яны звярнулі на гэту ўвагу? Проста ўжо ўсё паглядзелі і, напэўна, дашлі проста паступова да іх. І што там знайшлі, цікава мне ведаць? Спачатку там знайшлі медыцынскае абсталяванне. То бок гэта былі нейкія шпрыцы,
там нейкія жгуты, пальчаткі резінавыя. Нічога сабе. Да. А пасля знайшлі кухонны нож, на якім была ўжо запёкшаяся кроў. І маці ізноў груддзю стала, яна сказала, што гэта ўсё маё. І нож мой, і кроў мая, я там яблыкі рэзала, парэзалася. Але падчас вобшуку хтось ёй патэлефанаваў, і яна выдала сябе тым, што спачатку сказала: «Гурам, это ты? Я не магу размаўляць, у мяне міліцыя тут дома». Але пасля таго, як яна скончыла размову, яна разжадалася, і, следчыя зразумелі, хто ёй тэлефанаваў, і, таксама разумелі, што яны ідуць па правільнаму накірунку. Тым не меней, маці сказала, што вы яго ўсё адно не знойдзеце, я вам нічога не скажу, і наколькі я разумею, яна на гэта мала права. Так, мае права не сведчыць супраць сябе і сваіх блізкіх, безумоўна. Таму, шаноўныя гледачы, заўсёды памятайце, што вы можете спасылацца на 27 артыкул Канстытуцыі, які дазваляе вам не сведчыць супраць сябе і супраць сваіх блізкіх. А ў колу блізкіх шмат хто можаце ўваходзіць, нават вашыя сябры. І калі міліцыянты зразумелі, што яны ўжо большага не даб'юцца ні ад гэтай кватэры, ні ад маці, калі яны выходзілі, хтосьці звярнуў увагу на падвал і падумалі пра тое, што давай-ка мы гэта праверым. І так адбылося, што калі яны накіраваліся ў бок падвала, ізноў з'явілася маці, якая пайшла іх затрымліваць, казаць, што вы там нічога не знойдзеце, ключэй у вас усё няма, яго там таксама няма. То бок, яна палілася проста жестачайша. Цікава, ці быў іх ордэр на вобшук гэтага памяшкання? Наконт падвала не ведаю, але ордэр на вобшук кватэры так. Слухай, я вас не ведаю, а ці можна гэта лічыць двумя рознымі памяшканнямі? Бо калі падвал ёсць у пад'ездзе, напэўна, падразумеваецца, што у цябе там ёсць некая маёмасць. Цікава, калі хто ведае, раскажыце ў каментах. І карацей, ім прыйшлося спільваць замок. Калі яны дабраліся куды хацелі, яны знайшлі скрутак адзення той самай маладой дзяўчыны, якую ён забіў на даху. Але справа ў тым, што гэта ўжо быў тупік, то бок больш яны нічога не знайшлі, дзе яго шукаць было невядома. Яго аб'явілі ў вышук, але на гэтым пакуль што ўсё спынілася. У мяне проста няма ідэяў, як шукаць такіх людзей. Не ведаю, там аперацыю якую-нибудь перехват аб'яўляць ці што, як там робяць. Яны пакуль нічога не рабілі, але на самай справе прыкладна праз тыдзень хлопец сам даў о сябе ведаць праз тое, што ён на гэтым забойстве не спыніўся. О, Боже. Да, і справа ў нас пераносіцца, не паверыш, у Калугу. Занесло хлопца, да, уцёк далёка ад Гродна. Там адбываецца такая сітуацыя, што ён пазнаёміўся з нейкім хлопцам на вакзале Калугі. Неяк яны там пасябраваліся, і гэты хлопец запрасіў яго да сябе ў Обінск. Нібы там у нас будзе некая туса, можа там заношыць, гэтак далей. Калі яны прыехалі туды, то бок яны распівалі нейкія алкагольныя напоі, у нейкі момант усе госці пачалі разыходзіцца, і застаўся, атрымліваецца, вось наш Михаил, застаўся гаспадар кватэры і ягоная дзяўчына. І ў нейкі момант Михаил вырашыў, што гэта будзе добрая ідэя зайсці ў пакой, дзе двое маладых людзей разам спяць, і ён пачаў клікаць гаспадара, пойдзем нешта там распавядуць, яшчэ штосьці, і пачаў яго душыць, а пасля ножом яму пастараўся трапіць у грудь. То бок ён яго ударыў адзін раз, але з першага раза ён яго не забіў, і ён яго кінуў там штось накшталт са словамі, звычайна з аднаго удара забіваю, але калі ты выжыў, то жыві. І пасля ён накіраваўся да дзяўчыны, якую проста згвалтаваў, стараўся душыць, і далі па спісу. Гаспадар кватэры зразумеў, што адзінае, што ён можа зрабіць у гэтай сітуацыі, гэта пастарацца выпаўсці з кватэры. Ён неяк дабраўся да суседзяў, папрасіў іх выклікаць міліцыю, і, напэўна, здаецца, у гэтай сітуацыі на самай справе гэта адзінае, што ён мог зрабіць. Добра, што змог яшчэ. Але калі міліцыя прыехала, то ўжо было позна, таму што Маскалёў збег, і прытым ён прыхваціў з сабой дзяўчыну ў якасці закладнікаў. О, Боже. Ён на яе накінуў першую адзёжку, якая яму трапілася, гэта была там некая мужская адзёжка, і ён разам з ёй недзе там зімой па гораду бегаў. Адразу па ўсіх пастах далі наводку, што хлопец з фарбаванай грыўкай бяжыць з дзяўчынай, трэба іх затрымліваць. Як ты думаеш, дзе іх змаглі злавіць? Мяне что-то так пра вакзал наводзіць. Всё правильно, ён хацеў зноў збегчы з гораду, то бок іх акружылі. Маскалёў да апошніх не разумеў, што ён ужо не збяжыць, бо там быў падземны пераход. Ён думаў бегчы далі, але яго проста з двух бакоў заціснулі. Дзяўчыну ён неяк на лесвіцы кінуў, але вось у гэтым пераходзе яго і затрымалі. І добра, што дзяўчына
яна жывая засталася. Мне чамусьці здаецца, што ёй капец як не пашанцавала, ну то бок акрамя таго, што яе згвалтавалі, што ёй прыйшлося перажыць вось такі жудасны стрэс, быць у закладніках, быць сведкай таго, як твайго там дзіця праці хлопца зарэзалі ножом. Але з іншага боку у мяне чамусьці вымалёваецца фантазія, што яна вельмі злавалася на свайго сябра ці хлопца. Чамусьці мне здаецца, што вось на яго яна магла перакладаць віну, там ціпа, што ты мяне не абараніў, там ці штосьці такое. Ну, ведаеш, всякае магло быць, але калі абодва чалавекі жывыя, то яны могуць працягваць сваё жыццё па розных траекторыях. Ну, пакрыўдзіліся, ну, магчыма, не атрымалася быць разам, але абодва могуць пабудаваць сваё жыццё, бо яно захавалася. Калі аглядалі кватэру, дзе ён спыніўся, гэтую самую у Обінске, таксама знайшлі малы атлас СССР, які належаў гэтаму Маскалёву. І што дзіўна, там ён на мапе азначаў крыжыкі мясцінаў, дзе ён рабіў свае злачынствы. І там, акрамя Гродна і Обінска, было яшчэ Іўе, Баранавічы, Ашмяны там і нейкія іншыя гарады. То бок, калі яго спыталі, там, ціпа, што ж ты рабіў у гэтых гарадах, ён сказаў, што ён туды ездзіў у камандзіроўку. Але неяк так супадала, што там, дзе ён забіваў людзей, там маляваліся крыжыкі. То бок гэта даказалі, гэта знайшлі пацверджанне гэтым яго крыжыкам. З улікам таго, што гэта быў пачатак 90-х, у нейкі момант Савецкі Саюз, прабачце за спойлер, разваліўся. І, напэўна, у следчых проста не было жадання правяраць усё гэта. Яны, ну, гэта нават не праверылі. То бок, ну, ёсць такі факт, што яны знайшлі гэты дакумент. Але, ну, толку ад яго я не ведаю, быў ён ці не. Ну, напэўна, і хапіла таго, што было доказана. Агулам так, таму што яго прыгаварылі да смяротнага пакарання, але там ёсць нюанс. Нягледзячы на тое, што большую частку забойстваў ён зрабіў у Беларусі, з улікам таго, што яго злавілі на тэрыторыі Расіі, то і судзілі яго ўжо ў Расіі. Ён дацягнуў да мараторыя адмены смяротнага пакарання, і ў выніку яго ў нейкім сэнсе памілавалі, замяніўшы яму гэты прысуд на пажыццёвае зняволенне. Ну так, Расія увяла мараторый. Мабыць, ён меў грамадзянства Расіі ўжо на той час, калі яго там пакінулі, калі яго там судзілі. Ну, але гэта ўжо цяжка зараз устанавіць. Дарэчы, я таксама знайшла інфармацыю, што у 2014 годзе жыхары Гродна на форумах абмяркоўвалі, ці ён вернецца ў Гродна ізноў. Таму што па расійскіх законах, калі ў цябе пажыццёвае зняволенне, ты праз 25 год можаш падаваць на абжалаванне. Але на шчасце у 2015 годзе, калі ўжо гэты 25 год падыходзілі, ён так і не вызваліўся. Дарэчы, ёсць яшчэ таксама цікавы факт. Калі яго затрымалі, высветлілася, што Маскалёў быў жанаты, і ў яго было дзіцё. То бок, усе гэтыя штукі ён умудраўся рабіць падчас свайго сямейнага жыцця. І калі ён ужо быў у СІЗА, то ягоная жонка нарэшце падала на развод, і яна рэгулярна хадзіла да следчай кансультавацца, як зрабіць так, каб іх дзіцёнак ніколі не даведаўся, хто ягоны бацька, і таксама распавядала жудасныя гісторыі, напрыклад, пра тое, што Міхась яе збіваў рэгулярна, у тым ліку, калі яна была цяжарная. І памятаеш, я на пачатку распавядала, што у яго ўжо было умоўная судзімасць за хуліганства. Апынулася, што гэта была гісторыя пра тое, што ён неяк пасварыўся з суседкай, і пакуль яны сварыліся, ён выхваціў яе з рук кацёнка і забіў аб сцяну, а пасля накінуўся і на жанчыну. Цяжка вельмі каментаваць гэтую гісторыю, хоць яна ўжо і старая, і даўняя, і даўно ўсё прайшло, і тыя 90-е мінулі. І зараз іншыя праблемы. Ну, проста шкада ўсіх людзей. На жаль, гэта такі гвалт, сямейны гвалт да сваіх блізкіх людзей застаецца ў нас вельмі распаўсюджаным. Я вось, дарэчы, зараз яшчэ бачу, ёсць інфармацыя пра тое, што ён нарадзіўся ў 70-м годзе. Неяк спадарыня Ірына, мала таго, што вы разведчыца, так вы яшчэ і равесніца шмат якіх гарадзенскіх маньякаў. Але факт, на які я хацела звярнуць увагу, гэта тое, што маці яго нарадзіла ў падлеткавым узросце. То бок, і ён рос без таты. Ну, вось бачыш, такі вось ланцужок і складваецца.
То бок недзе кінутыя дзеці, не хапае увагі бацькоў, не хапае вось любві некай, цеплыні, не хапае каму патлумачыць. У дзяцей нараджаюцца дзеці, яны нікому не патрэбныя, і зноў так закручваецца, ну і ўрэшце канчаецца тым, што і ўласныя дзеці нікому не патрэбныя, і закончваецца тым, што і жыццё чалавечае нічога не вартае. Ну і вось, знаце, вам было нешчаснае дзіця, стаў маньяк. Ну, на жаль, вось так. Таму, шаноўныя гледачы, калі ласка, любіце сваіх дзяцей, выхоўвайце іх разам, калі гэта магчыма, і не расціце з іх маньякаў. І нам усім будзе лягчэй жыць. І свайго унутранага дзіцёнка таксама расціце ў дабры і ў любові, бо калі ён там мучаецца, то мучаюцца ўсе вакол вас. Усе пойдуць да псіхолага пасля нашага падкаста. Я спадзяюся. Так, гэта часам памагае. Ну, вось яшчэ адна гісторыя скончылася, і мы пра яе расказалі да канца. То зараз ваша чарга, лайкі, падабайкі, што вы там яшчэ ўмееце ставіць, калакольчыкі, падпіскі. Будзем рады ўсяму. Усё. Усім пакуль.